У цэнтры ўвагі калектыў адкрытага акцыянернага таварыства «Светлагорск хімвалакно». Ушаноўванне лепшых супрацоўнікаў, пераемнасць пакаленняў і погляд у будучыню. На прадпрыемстве адзначылі Дзень хіміка. Сёння тут працуюць больш за 3000 чалавек, ствараючы прадукцыю, вядомую далёка за межамі краіны. Але за магутнымі вытворчымі паказчыкамі і складанымі хімічнымі формуламі перш за ўсё людзі. Пра тых, хто захоўвае вернасць традыцыям і укараняе тэхналогію будучыню. Наш сюжет. Атмасфера свята адчуваецца ўжо на падыходзе да залы. Яркія інсталяцыі, тэматычныя фотазоны і выставы дасягненняў прадпрыемства. Дзень хіміка для завадчан – час падвядзення вынікаў і заслужаных узнагарод. На сцэне ушаноўваюць тых, хто дзесяцігоддзямі каваў славу завода, і тых, хто толькі пачынае свой шлях. Пераемнасць пакаленняў тут не проста словы, а рэальныя працоўныя дынастыі. Антон Зінькоў – адзін з тых, хто працягвае сямейную справу. Сёння ён рыхтуе латаксныя сумесі для вытворчасці медыцынскіх пальчатак, прадукцыі жыццёва важнай. Антон представляет уже третье поколение своей семьи на химволокне. Польза моей работы заключается в том, что все то, что я делаю, это может спасти чьи-то жизни. Не только на осмотре у обычного врача, но еще в каких-нибудь операционных, при проведении каких-то операций. То есть я чувствую гордость за то, что я работаю и за то, что я произвожу. Пакуль адны цэхі забяспечваюць стабільнасць вытворчасці, іншыя падраздзяленні працуюць над тым, каб прадпрыемства заставалася канкурэнтаздольным у лічбавую эпоху. Сучасны завод – гэта не толькі станкі, але і складаныя інфармацыйныя сістэмы. Ірына Гавель упэўнена, поспех прадпрыемства напрамую залежыць ад хуткасці ўкаранення новых тэхналогій. Захоўваючы павагу да вытокаў і вопыту ветэранаў, Светлагорск хімвалакно ідзе на шляху лічбавай трансфармацыі. Молодое поколение на предприятии перенимает в первую очередь опыт от работников, от лучших работников, от профессионалов своего дела. Но также мы внедряем новые системы, чтобы было проще работать на предприятии, не только на производственных процессах, но и также облегчить работу управления. Сённяшнія 3500 супрацоўнікаў – адзіны механізм, дзе важны ўклад кожнага. Дыпломы, ганаровыя граматы і падзякі атрымалі дзесяткі супрацоўнікаў, ад рабочых да кіраўнікоў падраздзяленняў. Віншуючы калектыў, генеральны дырэктар Віталь Асіпенка падкрэслівае, менавіта людзі з'яўляюцца галоўным капіталам і залогам росквіту прадпрыемства. Действительно, последнее воскресенье мая – это особенный день для людей, кто решил связать свою жизнь с химией, с нефтехимией. Мы традиционно отмечаем свой профессиональный праздник – День химика. В этот день мы чествуем лучших людей нашего коллектива, внесших значительный вклад в развитие отрасли. Поэтому я поздравляю всех своих коллег, весь коллектив Светлагорск химволокно с этим замечательным праздником. Желаю всем новых успехов, достижений и движения только вперед. Святочны вечар працягнуўся яркім шоу. Выступленні творчых калектываў і запрошаных зорак сталі падарункам для ўсіх, хто штодня працуе на карысць хімічнай галіны. Дзень хіміка ў Светлагорску чарговы раз пацвердзіў. За кожнай тоннай прадукцыі і кожным новым праектам стаіць згуртаваная каманда прафесіяналаў, для якіх завод – гэта не проста праца, справа ўсяго жыцця. Вікторыя Шахварастава, Вольга Канавалава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».